вайна. Гэтае слово адгукаецца ў сэрцах людзей са смуткам, жахлівым страхам і болем. У масавай свядомасці яно з'яўляецца увасабленнем крывавай бойні, якую вельмі лёгка развязаць і вельмі складана спыніць. Вайна – гэта самае горшае, што можа здарыцца, і з гэтым згодны ўсе, думаў я, бо менавіта такія думкі я чуў ад усяго свайго атачэння з самага дзяцінства. Вайна не можа быць добрай, правільнай ці святой. Вайна – гэта пекла, якое ніколі не мяняецца. У памяці беларусаў Другая сусветная сапраўды ўрэзалася жудасным шрамам. Тут было разбурана 209 з 270 гарадоў і раённых цэнтраў. Менск, Гомель, Віцебск фактычна ператварылі ў руіны. Лагеры смерці, яўрэйскія гета. Вы не знойдзеце беларускай сям'і, якую абмінула б гэтая жахлівая трагедыя. Гуляючы па цэнтры Менска, складана не наткнуцца на помнік ахвярам вайны, ахвярам генацыду. Думкі аб вайне – гэта думкі заўсёды напоўненыя смуткам. Але як жа тады можна было ператварыць дзень, напоўнены журботнымі думкамі, ў ляснутую мілітарысцкую вакханалію? Вельмі проста. Вам трэба жыць у России. У нас Искандеры стоят! И мы повторим. Победа! Победа! Русский город! Киев! Русский город! Сталин! Русский город! Минск! Русский город! Наш священный долг дать им отпор. Но что будет с Прибалтикой, сами можете догадаться. Россия – щедрая душа. Колькі гадоў культу вайны ў сучаснай Расіі? Дакладна складана адказаць. Але мы ведаем, што тэрмін «пабедабессе», які якраз апісвае мілітарысцкі святочны экстаз, прапанаваў яшчэ ў 2005 годзе пратэірэй Георгій Мітрафанаў. Зразумела, з 2005-га шмат вады выцекла. У 2014-м Расія захапіла тэрыторыю іншай суверэннай дзяржавы, развязала на яго тэрыторыі вайну. Прапагандысцкая напампоўка насельніцтва ўзрастала прапарцыйна прыдушэнню свабоды слова. Так што, гледзячы на парад таго года, складана ўявіць, каб сёння хоць нехта з дэмакратычнага свету наведаў бы падобнае мерапрыемства краіны-агрэсара з жахлівым спісам ваенных злачынстваў і прэцэдэнтаў парушэння міжнароднага права. Дык як жа квітнеў гэты практычна рэлігійны мілітарысцкі культ? Як пабедабессе стала адной з галоўных прапагандысцкіх скрэпаў сучаснай Расіі? І чаму менавіта 2005 год? Ну, для пачатку трэба сказаць, што, як і ў любога культу, у гэтага ёсць свае сімвалы. Дык вось, з 2005-га пачалі актыўна укараняць каларадскую, у сэнсе георгіўскую стужачку. Праўладныя флешмобы са стужкамі колераў пораху і агню ўсё больш актыўна ўсоўваюцца жыхарам Расіі пад вельмі дзіўнымі гістарычнымі падставамі. Мабыць, пра георгіўскія ўзнагароды нацыстаў усё ж можна забыцца, калі гэта зручна. Доблесныя крабавыя палачкі, каларадская гарэлка. Для жадаючых абсмактаць перамогу можна знайсці нават пераможныя цукеркі. З моманту анексіі Крыма і ўзнікнення пры падтрымцы Расіі так званых ДНР і ЛНР, гэтая стужка таксама набыла яшчэ адно сімвалічнае значэнне – акупацыя, тэрарызм і сепаратызм. Каларадскія колеры актыўна укараняюць і выкарыстоўваюць на акупаваных тэрыторыях. Гэта стала часткай агульнага прапагандысцка-сепаратысцкага парадку дня. Чорный и оранжевый, дым и пламень. Прамыванне мазгоў на акупаваных тэрыторыях зараз ідзе з малых гадоў. Существует множество способов завязать георгиевскую ленту. Несложный вариант – молния. Спасибо, дедушке, за победу. Спасибо деду за победу, отлично. Няўжо што перамогу над разумным сэнсам. Але ці дзед ваяваў за гэта? Мы с вами развернули наш символ, главный символ русского мира. Это георгиевская лента.
света! Этот символ приобрел особый смысл. Стал олицетворением противостояния кампании украинского руководства по уничтожению памяти о нашей победе в Великой Отечественной войне. Ага. Так старанна знішчалі памяць, што нават увялі дзень памяці. Яшчэ пры Парашэнку ва ўкраіне ўсталявалі 8 траўня днём перамогі над нацызмам у другой сусветнай. Вось толькі замест стужкі колеру, ваяўнічага пораху і полымя тут выкарыстоўваюць стылізаваны сімвал чырвонага маку. У памяць аб ахвярах вайны замест святочнага чаду тут смутак, а замест брызгання зброяй шанаванне. Розніца паміж сярэднім украінцам, ці сярэднім беларусам і сярэднім расейцам у тым, што замест гомаэратычнага лозунгу «можам паўтарыць», пра які чамусьці мараць многія рускія гамафобы, И мы повторим. вы пачуеце «ніколі знову» ці «ніколі зноў». Прычым гэтую думку беларусы пранеслі нават праз весь тот фарс у выглядзе вайсковых паказаў і добраахвотна-прымусовых згонаў на спробы касплею путлераўскіх парадаў рэжымам Лукашэнкі. Дні другога тыдня траўня – гэта дні, калі трэба памятаць пра тое, што людзям патрэбен свет, людзям патрэбна жыццё. Жыццё каштоўнае. Гэта дні памяці аб тых, каго вайна гэтага жыцця пазбавіла, а не дні імперскага шаленства і мілітарысцкай вакханаліі. Калі гэта то самае знішчэнне памяці аб перамозе, то адзіная дасягнутая перамога тых, хто так кажа, перамога над уласнай чалавечнасцю. Уласна, культ вайны затым і патрэбен. Прынесці ў ахвяру чалавечнасць, зрабіць думку аб вайне дапушчальнай, легітымізаваць агрэсію. Ужо ў 2008-м пабедабессе набыло больш відавочны сімвалізм. Упершыню за 17 гадоў вярнуліся на парад да 9 траўня танкі, знішчальнікі і ракетныя комплексы. Ваенная моц атрымлівае ўсхваленне. На Красную площадь входит боевая техника. В составе колонны 110 единиц боевой техники. Разам з паказам ракетных комплексаў прапаганда ўсё часцей стварае ядзерныя гістэрыкі. Радиоактивный пепел. Мы как мученики попадем в рай, а они просто сдохнут. Межконтинентальная баллистическая ракета стационарного базирования «Сармат». Его утопить раз и навсегда. Россия является ядерной державой. В радиоактивную пустыню. Вот вам картинка. Считайте посекундно. Что ты успеешь? Ага, куда бежать? Ну все, здравствуйте, пролетел. Бряцают другие. И бряцать плохо. Пагрозы ядзернай зброі усяму свету у Расіі з 2008-га ўзышлі ў ранг асабістага фетыша. Гэтакі акт міжнароднага тэрору, да якога прапаганда, дае асабіста неафюрер, будуць звяртацца яшчэ вельмі часта. Дарэчы, у 2022 годзе усяго за 5 месяцаў здарылася ўжо как мінімум 5 спроб пагражаць свету. Падазраю, што ў будучыні гэта будзе адбывацца яшчэ часцей. Я считаю более реалистичным путь Третьей мировой. Нет вообще шансов, что мы просто сложим лапки и скажем: ой, вы знаете, не получилось. В конце концов, все это закончится ядерным ударом. Значит так. Знаешь, меня... Но мы-то в рай. Да. Меня... А они просто сдохнут. З даволі яркіх эпізодаў 2008 года можна прывесці заяву Пуціна аб тым, што ваенная тэхніка на парадзе гэта не бразганне зброі з мэтай запалохвання, а дэманстрацыя некаторых магчымасцей Расіі. Праз роўна 3 месяцы і 3 дні пасля гэтай заявы Расія ўвяла свае войскі на тэрыторыі Грузіі для прымусу да міру і дапамогі сепаратыстам у непрызнаных рэспубліках. У 2009 пачынаецца цэлы ланцуг даволі знамінальных падзей, якія можна характарызаваць як адмову ад прызнання і прапрацоўкі савецкіх факапаў. Калі ўлады Расіі, якія, нагадваю, аб'явіла сябе правапрыемнікамі СССР, пачынаюць вельмі агрэсіўна рэагаваць на любыя заявы, у якіх ставіцца пад сумненне гэта культавая святасць савецкага рэжыму. Замест разбурэння савецкіх гістарычных міфаў, РФ працягнула іх культываваць.
Напрыклад, Польшча узгадала, што Сталін і Гітлер падзялілі Еўропу пактам Молатава-Рыббентропа і што яе акупавалі не толькі гітлераўцы, як і тое, што вялізная колькасць польскіх грамадзян была па-зверску забітая савецкімі карнікамі. Адзін катынскі расстрэл чаго варты. І наогул трэба памятаць не толькі ахвяры гітлераўцаў, але і ахвяры сталінізму. У адказ на што Дзярждума Расіі зладзіла самую сапраўдную гістэрыку, абвінаваціўшы ў нацызму ўсіх, каго можна было абвінаваціць. Пры том, што рэзалюцыя ўсё таксама асуждала нацызм. Адраджэнне культу Саўка і яго непарыўнай сувязі з перамогай працягнулася у самых розных формах. Ад перайменавання установаў хуткага харчавання, якія недобра выстаўляюць вялікую і даўно не існуючую краіну, і забароны ідэалагічна неправільных фільмаў, да жартаў на афіцыйным узроўні на тэму забойства савецкім рэжымам тысяч палякаў. Такая палітыка ў будучыні выльецца ў недарэчныя законы, якія дэ-факта забараняюць асуждаць людаедства Саўка. Авторы законопроекта в принципе считают, что они могут приказывать историкам решать вот это говорить, а это не говорить. Да они кто такие вообще? У гэтым дзіўным новым рускім свеце вельмі не любяць успамінаць і чысцяком адмаўляюць або прымяншаюць значнасць і масавых расстрэлаў органамі савецкай улады на фактычна захопленых імі тэрыторыях, і абыякавае стаўленне да жыцця савецкага салдата і павальнае марадзёрства, гвалт з забойствамі ў дачыненні да мірнага насельніцтва Нямецчыны, і нават такая страшная падзея, як галадамор, ці наўмыснае знішчэнне прыгнёт недастаткова расейскіх моў і русіфікацыю культур на сваіх тэрыторыях. Жыхары Украіны, Беларусі, краін Балтыі ці той жа Польшчы, як і Казахстана, бураты і татары ведаюць пра гэта не па чутках. Культ вялікай перамогі узнімае тое, што пасля Другой сусветнай пад кіраўніцтвам рускіх бальшавікоў апынулася палова Еўропы, што дазваляе гуляць на імперскіх пачуццях, атаясамліваючы перамогу з веліччым. Увогуле, выява безгрэшнага ці грэшна, але так было патрэбна і інакш ніяк Саўка з 2009 стала неад'емнай часткай пераможных скрэпаў і прыладай міжнароднага шантажу. Мы находимся под Смоленском, на Катонском мемориале. Это место священное для многих поляков. Здесь стоит строительная техника, которая может снести этот мемориал. 2014 запомніўся усім, хто хоць аднім вокам сачыў за сусветнай палітыкай. Анексія Крыму і стварэнне сепаратысцкіх фармаванняў на тэрыторыі Украіны у момант звяржэння прапутынскага лідара складана запамятаваць. Это были российские солдаты или нет? Это были местные силы самообороны. Местные мы россияне. Силы самообороны. Абвешчаная і фактычна наладжаная Кремлем руская весна, хоць і пацягнула за сабой некаторыя санкцыі, падзенне ўзроўню жыцця і частковую міжнародную ізаляцыю Расіі, але разам з тым згуляла на тых самых імперскіх пачуццях расейцаў. Як высветлілася, імперства для большасці грамадзян РФ каштоўней за эканамічныя страты. Макдональдс вроде у нас пока не подорожал. Добра вывучаны так званы крымскі кансенсус, калі пасля здзейснення міжнароднага злачынства анексіі Крыма расійская ўлада замест асуджэння расійскага грамадства атрымала рэкордна высокі ўзровень падтрымкі. І гаворка не толькі пра тых самых крым-нашыстаў. Многія творчыя і палітычныя эліты Расіі паказалі свой твар ужо тады. На жаль, нават тыя, на каго складалі надзеі, як на альтэрнатывы новаму фюреру. Украинцам я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины. Пасля анексіі для рэжыму Пуціна наступіла залатое стагоддзя аўтарытарызму. Ахоўніцтва ваеннага культу стала нават гратэскна-камічным.
Арышты і штрафы за неправільныя танцы на фоне ваенных мемарыялаў, распачатыя з 2015-го, пагромы, напрыклад, у мастацкіх галерэях з экспанатамі, чый пасыл разыходзіцца з курсам партыі, эксплуатацыя гістарычных ваенных міфаў, якія абверглі нават у СССР. Потым быў ціск на неправільных гісторыкаў, было і адраджэнне культу Сталіна, прычым не толькі на ўзроўні дзяржпрапаганды, але і ў грамадскай свядомасці. Было мноства кур'ёзаў расійскай прапаганды, накшталт укрыжаваных бандэраўцамі ў дамблённым бамбасе хлопчыкаў. Але больш за ўсё з тэлеэкранаў гучала адно канкрэтнае слово, калі ўзгадвалі ўкраіну. Нацисты. Нацизм. Национализм. Неонацизм. Нацистским. Национализма. Нацизм. Фашизма и нацизма. И неонацисты. Фашистских. Нацизма. Националисты. Профашистские. Неонацисты. Нацистских преступников с нацистских полчищ. До этого я тоже думала, что их там чуть-чуть. Ты понимаешь? Ну я точно не могла себе представить, что их там столько. Гэты ўздым антыукраінскай прапаганды спалучаўся з росквітам нацыянальна-патрыятычных, а па сутнасці цалкам рашысцкіх арганізацый, у многіх з якіх лічацца людзі блізкія да ўлады. НОД, Усерасійскі сабор, Рускі шлях і іншыя імперуючыя фашысты, якія любяць вялікія захопніцкія войны, даволі камфортна адчулі сябе ў пуцінскай Расіі. Дзіва што, бо гэтыя людзі прасоўваюць ідэалагічныя стравы, якія любяць пуцінскі рэжым. Напрыклад, рускія ўсіх краін аб'ядноўвайцеся. Вы не русские, вы что? Вы что, украинцы, вы жиды, что ли? Патрыархат, балазія. Гомофобія – гэта цудоўна. Паганая талерасція на захадзе. В культуре отмены оно превращается в обратную дискриминацию. То есть расизм наоборот. Повесточка. И моя любимая армия робит сапраўдных мужчин. Настоящий мужчина всегда должен пытаться, а настоящая девушка всегда сопротивляться. Пасля падзей у Бучы весь свет побачыў, насколькі сапраўдных. Яшчэ больш камфортна пачынаюць пачуваць сябе розныя ваенна-патрыятычныя лагеры, дзе дзецям з малых гадоў заліваюць у галаву ваенную прапаганду. Не ўцягвайце дзяцей у палітыку. Мабыць, не працуе, калі вам трэба гарматнае мяса, якое цэлымі падраздзяленнямі будзе паміраць за імперскія амбіцыі на тэрыторыях іншых краін. Но если главный командир позовет последний бой, Лёва, мы с тобой. Улічваючы, што відэа 17-го года, цалкам верагодна, што каго-небудзь з яго удзельнікаў дзядзька Вова сапраўды паклікаў. З 2017 года праваенныя акцыі, у якія ўцягваюць нават выхаванцаў дзіцячых садоў, набываюць папулярнасць у дырэктароў навучальных устаноў. Пра камфорт і бяспеку дзяцей у такіх прапагандысцкіх акцыях, вядома ж, ніхто не думае. Сёння, падчас нападзення Расіі на Украіну, дзяцей усё таксама выбудоўваюць у новыя сімвалы вайны, а навучальныя установы напоўнены мілітарысцкай прапагандай. Но если мы не пойдем сейчас, не поддержим, да, нашу армию, нашего президента, не пойдем до конца, то придут американцы, европейцы и нас победят, да? Наогул, з гэтай храналогіі можна заўважыць, што чым далей у гістарычнай перспектыве вайна, тым большую яе гераізацыю ў Расіі мы можам назіраць, бо тых, хто мог бы распавесці пра яе жах, з кожным годам усё менш. Заўсёды прасцей стварыць вялікі міф аб падзеі, удзельнікаў якой амаль не засталося. Спусціць зверху разнарадкі па стужачках або колькасці партрэтаў дзядоў, з якімі трэба выйсці, выкласці целамі на зямлі лічбу гадавіны або кімвал новай свастыкі. Не толькі зрабіць памяць аб трагедыі святочнай, мілітарыскай, але і прысвоіць сабе гэты дзень, прыватызаваць на дзяржаўным узроўні, звязаць з дзейным рэжымам і ўладай, каб потым аб'явіць усіх, хто не згодны з вакханаліяй дзядзі Вовы, не толькі ворагамі дзяржавы, але і блюзнерамі ці нацыстамі. Здавалася б, вельмі прымітыўная маніпуляцыя. Але калі я што і зразумеў пасля знаёмства з расійскай прапагандай, чым больш прымітыўна, тым лепш яна спрацуе ў Расіі. Путин президент мира! Такого единения у нас давно не было. 2022 можна назваць годам, калі
Кветачка пабедабесся распусцілася канчаткова. І ўвесь свет убачыў, навошта Пуціну патрэбен гэты культ вайны. Мы ўсе ўбачылі, да чаго прывяло гэтае мінулаўладдзе, калі мёртвыя дзяды бяруць уладу над жывымі ўнукамі, а будучыня прыносіцца ў ахвяру дзеля нейкага вялікага мінулага з відаў дзядзькі рускіх земляў збіральніка Вовы. Год, калі жахлівая трагедыя канчаткова стала культам свяшчэннай вайны, калі чорная стала белым і калі вайна стала спецаперацыяй. Але варта аддаць належнае. Пабедабессе нядрэнна зладзілася з прамываннем мазгоў расейцаў. Карнавальная гістэрыя на 9 траўня, п'яны экстаз і ваяўнічы рэванш, мы паўторым, думкі аб вялікай дзяржаве і унікальным рускім шляху сапраўды трывала замацаваліся ў свядомасці вельмі шматлікіх зомбі. Мы их уничтожим. Киев уничтожим. Уничтожим Бухарест. Польшу ее надо уничтожать. Давить надо украинцев. Следует наказать военным путем и Словению, и Чехию. Все будут на коленях стоять, если они не покаются. Дзіўна, але падчас кароткай перазменкі на фюрэра і яго памагатага ў 2008-м шматлікія расейцы думалі, што з прыходам Медведзева наступіць нейкая адліга. Заявы тады былі, вядома, гучныя, настолькі, што ў сённяшняй Расіі іх маглі б палічыць дыскрэдытацыяй узброеных сіл. Вооруженные конфликты не рождаются сами по себе. Их поджигают те, чьи безответственные амбиции берут верх над интересами стран и целых континентов. Надо крайне серьезно относиться к любым попыткам посеять расовую или религиозную вражду, к намерениям вторгаться в дела других государств, а тем более к попыткам пересмотра границ. Что такое серьезно? Імперыя хлусні ўжо тады. Ведаеце, менавіта пасля Другой сусветнай вайны сусветная супольнасць сур'ёзна задумалася над важнасцю жыцця кожнага чалавека і стварыла міжнародныя інстытуты, закліканыя абараняць мір. Але імперыя хлусні, краіна-агрэсар з адной з галоўных павестак ваеннай гістэрыі, паказала, гэтыя інстытуты вельмі ўразлівыя і бяссільныя перад сапраўдным злом. Расія ўжо вельмі шмат гадоў выкарыстоўвае ўсе свае інструменты, ад пагроз ядзернай зброяй да шантажу энерганосьбітамі для таго, каб пазбягаць нават абмеркавання сваіх злачынстваў на высокім узроўні. Не дзіўна, што да гэтага спісу сродкаў шантажу дабавілася і выкарыстанне саміх інстытутаў свету для таго, каб прыкрываць свае ваенныя злачынствы. Напрыклад, будучы членамі Савета бяспекі ААН, Расія выкарыстоўвала сваё права вета, каб блакаваць вельмі многія рашэнні ААН, ад расследаванняў па хімічнай зброі ў Сірыі да збітага рашыстамі Боінга над тэрыторыяй Украіны. Словамі Рычарда Мілса, вета не было задумана як карт-бланш для беспакаранасці пастаянных членаў Савета бяспекі. Гэта не прызначалася для аўтаматычнай абароны ад адказнасці навечна. Расія прынізіла ролю і рэпутацыю Савета бяспекі ААН і запляміла ААН у цэлым. Свет для апраўдання вайны. Свабода слова дзеля яго знішчэння. Імперскі аўтарытарны монстр ператварае белае ў чорнае, і старыя інстытуты не змаглі спыніць гэтую жудаслівую пачвару. Мы ўсе жывём у новай рэальнасці. Верагодна, нашаму або наступнаму пакаленню давядзецца ствараць новыя інстытуты міру і абароны чалавечага жыцця, чалавечых правоў, інстытуты, якія дапамогуць прадухіліць наступны прыход рашызму. Зразумела, пасля таго, як цяперашні рашызм будзе зрынуты. Думкі пра дзень перамогі напоўнены смуткам, калі вы думаеце пра людзей, пра лёсы, аб мільёнах пакалечаных, мільёнах забітых, мільёнах людзей, чыё жыццё уже ніколі не стала ранейшым. Любыя думкі аб вайне павінны ісці побач з «ніколі зноў»
Інакш дзень перамогі становіцца дном. За можам паўтарыць хаваецца рэваншысцкая антизаходняя крыўда пасля распаду вялікай дзяржавы. Імперскія амбіцыі і прэтэнзія на веліч, якую не шануюць. Можам паўтарыць сапраўды паўтарылася. Паўтарыўся захоп чужых тэрыторый, паўтарыўся верломны напад, паўтарыліся вільготныя мары аб бліцкрыку, якім ненакавана было спраўдзіцца. Паўтарыліся масавыя забойствы ні ў чым невінаватых людзей, паўтарылася знішчэнне гарадоў, паўтарыліся нават бамбёжкі Кіева з той самай песні. Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Паўтарыўся забор крыві у военнопалонных. Украинским военнопленным, которые сейчас находятся в плену Российской Федерации, в обязательном порядке, ну, конечно, если это позволяет им здоровье, стать донорами крови для наших вооруженных сил. Паўтарыўся вываз збожжа і прадуктаў з акупаваных тэрыторый, паўтарыўся дыктатары і геббельсаўская прапаганда, паўтараецца этнацыд, паўтарыліся і знакі. Фашистский эсминец. Фашистские эсминцы обозначались буквой Z. Армія марадзёраў, забойцаў і гвалтаўнікоў паказала ўсяму свету, што яна паўтарае ўсюды, куды б ні прыйшла. Рускі свет паўтарыў усё, што хацеў паўтарыць, і зараз гэта бачаць усе, хто не аслеп у імперскім экстазе. Усе, чьи мозги не паспелі ператварыць у мозги зомби крамлёўскай прапагандай. Усе, хто не захрас на гэтым пабедабесным дне. Гэта першае вялікае відэа, якое я зрабіў на беларускай мове, і гэта насамрэч складана. У Беларусі шмат гадоў шла русіфікацыя, і арусненне беларусаў адбылося. Таму беларуская мова ў некім занепадзе і вельмі складана ёй карыстацца. Асабліва тым, хто ўсё жыццё жыў у гарадах, таму што у нас зачынялі беларускамоўныя школы, і гэта велізарная праблема знішчэння беларускай мовы пры рэжымы Лукашенко. Таму на будучыню я буду вось на гэтым канале рабіць нейкія беларускамоўныя відэа. Спадзяюся, гэта будзе мець нейкі поспех і маленькі, дробны уклад у адраджэнне беларускай мовы. Таму подписывайтеся, лупіце падабайкі і будзем спрабаваць разам адраджаць беларускую мову. Так, другі дубль. Не чапай, болясь. Нога! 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 Это зусім не смешно.